Толькі пераступіў парог аддзялення, адразу адчуваеш, балам кіруюць інавацыі. У зале некалькі аператараў. Магчыма скарыстацца і сучаснымі тэхналогіямі. Самастойна ўнесці плацяжы, аформіць падпіску на выданні, без удзелу аператара узважыць паштовае адпраўленне, аформіць пасылку і адправіць яе. Яшчэ да рэканструкцыі аддзяленне наведвалі да 5000 гасцей. У абноўленым, упэўнены прадстаўнікі пошты, гэта лічба стане значна больш. Новыя умовы створаныя для кліентаў, якія карыстаюцца паслугамі бізнес-пошты. В первую очередь мы сегодня говорим о качестве обслуживания. Это основное, на что обращалось внимание, на привлечение наших клиентов, на удобство обслуживания, на предоставление самых новых передовых услуг и технологий, ну и однозначно, конечно, на скорость обслуживания и на скорость пересылки почтовых отправлений. Это основные аспекты сегодня деятельности почтовой связи. Ремонтные работы пачаліся 2 гады таму, і вось абноўленае аддзяленне ўжо ацанілі першыя наведвальнікі. Еще один объект, который находится в сердце города Бреста, его исторической части, он приобрел новый облик. Сперва это было внешне в прошлом году, плюс подсветка, плюс красивый фасад. Интерьер поменялся кардинально, и в такое здание наше городское приятно заходить, и приятно в нем, я надеюсь, будет проводить время всеми жителями, гостям. По суседству з аддзяленнем размясціўся музей паштовай сувязі. Яго самы прыкметны экспанат – месца для аматараў ручнога пісьма. На стале пяро і чарніла. Усё для таго, каб аформіць ліст для самых дарагіх і блізкіх. Экспазіцыя адлюстроўвае летапіс пошты ад першых часоў да сучаснасці. Дарэчы, аддзяленне на Машэрава 32 існуе тут не адно стагоддзе. Здание было построено в конце 40-х годов 19 столетия. Необходимость создания строения здания почтовой конторы возникла в связи с тем, что Брест находился на пересечении торговых путей. У гэты дзень адбылася яшчэ адна знакавая падзея – агашэнне канверта з арыгінальнай маркай, жывапіс Пётр Алексеевич Данелия. Канверт з арыгінальнай маркай быў выпушчаны Міністэрствам сувязі і інфармацыі Рэспублікі Беларусь да стагоддзя з дня нараджэння мастака. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».